Плашчаніца. Маўклівая сведка ўваскрашэння. Катэхеза айца Анджэя Юхневіча. Пахвалёны Ісус Христос, на векі вечныя. Амен. Працягваем наše разважанне над мукай Пана Ісуса Христа, гледзячы на гэту асаблівую рэліквію, якой з'яўляецца турынская плашчаніца. Хочам перайсці ад гэтага жахлівага моманту, якім ёсць аліўны сад, да самога бичавання Пана Езуса. Пасля ўсёй ночы з 6 на 7 красавіка 30-го года нашай эры, пасля нараджэння Пана Езуса, ён быў заключаны ў вязніцы. Вночу яго цянулі, канешне, мы ведаем, перад у дом святара, найвышэйшага святара. Гэта было адбылася так, што пасля таго, як яго злавілі над патокам Цэдрон, яго праз увесь горад вялі да палацу найвышэйшага святара. Там адбываўся сыход Санхедрыёну, абрадавалі уначы, што ёсць незвычайна і парушэннем права. Не было сабраных усіх удзельнікаў Санхедрыёну, там гэта толькі была частка. Таму можна сказаць, што гэты прысуд, гэта было проста фарса. Выдаюць прыгавор блюзнерства і пасля вядуць зноў усімі вуліцамі Єрусаліма Пана Езуса з дому найвышэйшага святара да цвярдыні Антонія, там, дзе сядзіба знаходзілася Понція Пілата. Пан Езус асуджаны Понціем Пілатам на бичаванне. Святы Ян запісаў наступныя словы. Тады Пілат взяў Езуса і аддаў на бичаванне. Гэта была кара пакарання само ў сабе. Называлася яно флагрум романум, рымскае бичаванне, і было само в сабе пакараннем жудасным настолькі, што рымляне забаранілі выконваць такую кару на грамадзянах рымскіх вогуле. Бичаванне было так званым стацыянарным. Бичавалі Пана Езуса жаўнеры серафінікійскія альбо самаранскія, якія ненавідзелі габрэяў, таму тым больш гэтая ненавісць была выказвана в прыніжанні, якое яны аказвалі праз гэтую кару. Пан Езус быў перад укрыжаваннем бичаваны стацыйным бичаваннем. Што это значыць? 40 разоў плюс 4. Калі чалавек меў распрацаваныя рукі пры бичаванні, гэта я кажу пра жаўнераў, то мог нават пры ударах здзерці всю скуру са спіны. Гэтыя бичы выглядалі такім чынам, што гэта была палка, прымацаваная былі на яе рамні, і на заканчэнні рамнёў знаходзіліся в форме васьмёркі металічныя алавяныя заканчэнні або шарыкі, которые ударалі аб цела чалавечае. Кожны удар рабіў некалькі ранаў. Цяжка сабе нават уявіць, якія адчуванні былі, таму што гэтыя металічныя заканчэнні пранікалі глыбока ў цела чалавека. Езуса рукі былі прывязаныя да невысокага нізкага стаўба, і бичавала 2 жаўнераў. Дослед выказвае, што удары выконвалі адзін вышэйшы, а другі ніжэйшы ростам жаўнеры. Это паказвае вугал наклону удараў. Супольная колькасць ран ад бичаванняў
якія распачыналіся ад шыі, шлі праз усю спіну ажно да ступняў. Яны налічваюцца каля 120 ранаў рваных, і відочна бачна, што цела пана Езуса больш бичавалі ззаду, чым спераду. Вельмі наўмысна абыходзілі аколіцу сэрца, таму што калі б яны бичаваць таксама в аколіцы сэрца, то хутка бы пан Езус на месцы памёр ад такого стану, як перикардит. Это было запальны бы стан тут акругі сэрца, і пан Езус бы адразу памёр на месцы. Скура, падскурныя абалонены і таксама падцёкі, крывавыя падцёкі аставаліся на целе пана Езуса. Калі гэтыя заканчэнні ўкладваліся адзін побач з другім васьмёркі, то пад углом яны маглі вырваць нават кускі цела. І такім чынам пан Езус знаходзіўся у, можна сказаць, лужы крыві. У каранаванні цернем пана Езуса паводле турынскай плашчаніцы. Жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прыторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту і, распрануўшы яго, надзелі на яго пурпуровы плашч і, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і далі яму правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы: «Вітай, кароль юдэйскі!» і плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве. Карона, якую насіў чалавек з плашчаніцы, гледзячы на сляды ран, якія выціснуты на пагрэбальным платке, можна так сказаць, Езуса, не адпаведныя тым, што мы звычайна рысуем пана Езуса, нібыта вянок вакол галавы. Карона гэтая была ў форме каскі. Менавіта яна прыкрывала ўсю галаву, бо так выглядалі кароны шахаў, можа нават так сказаць, у нас больш з'яўляюцца ўсходнія кароны такім чынам, што арабскія краіны. Так, от, такім чынам выглядае карона в часах пана Езуса, і такім чынам была сплецена яна на Езусе. Каранаванне не было звычаем падчас пакарання ні ў рымлянаў, ні ў габрэяў, таму ніводнае іншае апісанне укрыжавання, которое маем в гісторыі, не кажа пра укаранаванне цернем. Это была асаблівая кара, пакаранне, насмехванне з пана Езуса. Якая расліна была выкарыстана, ёсць разныя галасы, таму што шмат раслін калючых расце в зямлі святой. Паміж іншымі, напрыклад, Sarcopithecus spinosum, такое название, якое расце паўсюль, ва ўсіх канавах, дзе-небудзь в рвах каля Иерусалема. Таму шырока даступны, галінкі вельмі вёткія, імі лёгка сплесці форму каскі. І гэта была забава в караля. Пана Езуса прыніжалі такім чынам. Карона выклікала, паводле турынскай плашчаніцы, можам заўважыць, каля 50 ран на галаве пана Езуса. Гэта быў раздзіраючы боль, таму што вострыя калючкі прабівалі скуру і па касцях чэрапа саскальзвалі. Такім чынам рывалі нервныя заканчэнні на галаве, і таксама шматлікія судзіны кравяныя на галаве. На 1 сантиметр квадратны галавы прыпадае 140 кропак
месцаў уражлівых на боль. Таму кожная калючка, которая трапляла на галаву, на скуру пана Езуса, прычыняла невыносны боль. Кожная. Асабліва, калі в іконах цяпер бачым такая цікавая рэчаіснасць, пан Езус на крыжы не быў в вянку, таму што ён упаў падчас крыжовага шляху або быў зняты. То есть пан Езус не быў укрыжаваны ў гэтай кароне. Тым не менш, сляды крыві, которые былі на галаве, паказвае таксама турынская плашчаніца. Напрыклад, калі бачым здымак, ёсць такая кропля крыві на чоле, на лбе пана Езуса. І часта в іконах рисуюць пана Езуса з такой чолачкай. Такая цікавая справа, што такія некалькі валасінак паказваюць менавіта спераду. Гэта ўзялася з гэтага, што на лобе пана Езуса была заўважана менавіта кроў з-пад цярнёвай кароны, которую такім чынам выказвае іканаграфія. Гэты чалавек меў напамінаць караля, і такім прыніжэннем, асаблівай пагардай аплёўвалі пана Езуса і высмейвалі яго. Плашчаніца. Маўклівая сведка ўваскрашэння. Катэхеза айца Анджэя Юхневіча.